Берем вот этот брусочек и наждачной бумажкой обрабатываем, чтобы линии не было практически видно. Усё пачалося з аб'яднання па інтарэсах авіямадэлізм, якое існуе ў Баранавіцкім палацы дзіцячай творчасці ўжо больш за 10 гадоў. Яго кіраўнікі – інжынеры авіяцыйнага рамонтнага завода і камбіната жалезабетонных канструкцый, вучаць дзяцей з нуля праектаваць, майстраваць мадэлі самалётаў і кіраваць імі падчас палётаў. В итоге с этими моделями, которые у нас получаются, мы участвуем в соревнованиях городского, областного и республиканского масштаба. Мы в них вкладываем знания, которые им пригодятся стать будущими инженерами, технологами, специалистами и вообще руководителями производства. У асноўным школьнікі тут займаюцца кордавымі самалётамі і самалётамі на радыёкіраванне. З нядаўняга часу пачалі таксама вучыцца запускаць квадракоптэры. Так нарадзілася ідэя заняцца гэтым усур'ёз. Як вынік, на базе палаца дзіцячай творчасці стартаваў пілотны праект. Укараненне мадэлі адукацыйнага кластера як умовы перад профільнай падрыхтоўкі аператараў беспілотных авіяцыйных комплексаў і роботатэхнікі. Партнёрамі праекта сталі гімназія нумар 2 і 558 авиационный ремонтный завод. Нам удалось соединить команду как специалистов в области авиамоделирования, так и специалистов в области беспилотных летательных аппаратов и программирования. Так, на базе Дворца детского творчества с этого учебного года начали работу новые объединения по интересам. Новым аб'яднаннем па інтарэсах тэхналогіі беспілотных лятальных апаратаў кіруе малады спецыяліст Максим Чыжык, старэйшы інжынер па выпрабаванні беспілотных авіяцыйных комплексаў на авіярамонтным заводзе. Сваімі ведамі ў гэтай сферы ён дзеліцца з 30 гімназістамі. Мы будем обучать детей управлению беспилотными летательными аппаратами, проектированию их и настройке. Это направление, оно сейчас лидирующее в Беларуси, можно сказать. Несмотря на историю, когда первый беспилотник, по сути, изобрели 160 лет назад, а развитие приходит только сейчас. Во всех структурах государственных начинают применять беспилотные летательные аппараты. Сапраўды, накірунак актуальны. Беспілотнікі зараз пачынаюць шырока выкарыстоўваць не толькі ва ўзброеных сілах, але і ў міністэрствах унутраных спраў і па надзвычайных сітуацыях. Дроны дапамагаюць у маніторынгах лясных пажараў, у пошуку людзей. Таму ў будучым спецыялісты з такімі навыкамі спатрэбяцца ў самых розных сферах. Это помогает для саморазвития, чтобы знать строение и как управлять этим программированием, двигателей и прочие материалы. Моя мечта связана с тем, что я хочу побывать в космосе. И в космосе беспилотники – это очень важная вещь, и программировать их тоже. Надо уметь. Здесь учат управлять беспилотниками, квадрокоптерами, этими всеми разными видами самолетов. Моя мечта – стать программистом. И здесь учат программированию разных программ. Например, как сделать так, чтобы твой квадрокоптер взлетел. У гімназіі дзеці, якія ўдзельнічаюць у праекце, будуць паглыблена вывучаць фізіку, матэматыку і інфарматыку. У перспектыве плануецца і профарыентацыйная падгатоўка, каб вучні змаглі ў будучым паступіць па гэтым профілю ў Акадэмію авіяцыі. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».